Ад цаглінкі да капліцы так узводзім Божий храм. Хай глыток святой вадзіцы аднаўляе сілы нам. Лекар Божий ацаляе, гоіць немач, гоніць сум, верай душы акрыляе, пазбаўляе цяжкіх дум. Хай блішчыць замілавана кропля шчасця на шчацэ. Кожны з нас пацалаваны, пойдзем жа рука ў руцэ хрэсным ходам усім народам, ўсёй царкоўнай сям'ёй лашчыць соней калагодай, і над роднай зямлёй хай лятуць буслы ад лёгкіх белых хустачак матуль. Голас звонкі і высокі накіроўвае адтуль, дзе пад купалам вялікім мы пачатак узялі. Узрастае па малітве царства неба на зямлі. Як плаўна рукі рэгентуюць, як лёгка слухае душа святую песню залатую. Сама сціраецца мяжа зямлі і неба, паміж намі ужо валадарыць унісон. Быў калыханцы голас мамі, кране струну крыштальны звон. І стане радасна паволі маліцца, плакаць і любіць, як летнія ластаўцы на волі свайго гняздзечка храме квіць. А камертон, нібы былінка, адчуе музыку ў цішы, што тою светлаю хвілінкай міжволі выльецца з душы. Цукеркі, печыва, гарбата ды з садавінкаю. Стаю ля храма, як пад хатай, гарох і скрынкаю. Усе частуюцца, як дзеці, і абдымаюцца. Льецца песня многалецця, яна ўздымаецца да неба чыстага блакіту, такая смелая, узносіць шчырую малітву голубка белая.